Ой, што ты так ужо стамілася ад свайго мацярынства? Вось у цябе пралька, вось у цябе радыёняня, вось у цябе лядоўня, вось у цябе ўсё, што можа даць сучасная цывілізацыя. Вось я цябе вырасціла без усялякіх гэтых вашых прыбамбасаў. І нічога, а ты, чаго ты вечна пакутуеш? Вось такія рэплікі мы часам чуем ад сваіх матуль альбо бабуль. І сёння я прапаную вам задацца пытаннем, а сапраўды, чаму часам ці нават часта ў наш час здараецца так, што мацярынства альбо бацькоўства становіцца вельмі цяжкай справай, якая адбірае вельмі шмат сілаў, нягледзячы на тое, што ўсялякія дасягненні тэхнікі і цывілізацыі сапраўды у нас ёсць. Што ж адбываецца? Сёння я прапаную вам разгледзець 3 прычыны, куды могуць нашыя сілы ў бацькоўстве ці мацярынстве зыходзіць. Вітаю! З вами канал Мае Сэнс, наша новая рубрика «Бацькоўскі компас». Гэта ўжо другое відэа з гэтай рубрыкі. Нядаўна мы вывучалі гісторыю Алекса і ягонага сына і размаўлялі аб ёй. Калі вам цікава, калі ласка, сюды схадзіце і паглядзіце, што ж там такое цікавае было. А сёння мы разгледзім 3 прычыны, якія адбіраюць нам сілы ў нашым бацькоўстве і мацярынстве. Першая прычына – гэта вобраз мацярынства. Вобраз бацькоўства ў шырокім сэнсе, у сэнсе радзіцельства. Зараз буду казаць больш, можа, пра жанчын, але мужчыны таксама. Паспрабуйце задумацца і ўспомніць тое, аб чым я зараз буду вам распавядаць. Так, што ж такое вобраз мацярынства? Гэта тая карцінка, ці такі вобраз, які ўзнікае ў нас у галаве, калі мы чуем словы «добрая маці». Ось што такое быць добрай маці для вас? Гэты вобраз, ён можа быць свядомым. Можа быць свядомым, можам сабе сказаць, ага, добрая маці – гэта маці, якая там першая, другое, трэцяе, пятае, дзесятае. Мы можам уявіць сабе вобраз нейкай жанчыны, так уявіць перад сабою. Вось добрая маці, яна вось так выглядае, вось так сябе паводзіць, вось так стасуецца з дзіцяткам і гэтак далей. А можа быць такое, што гэты вобраз, ён падсвядомы. Мы нават цалкам альбо часткова мы не разумеем, так не задумваліся над тым, а што гэта такое быць добрай маці. Але ведаць гэты вобраз вельмі важны. Але тут можна задаць пытанне. Окей, а калі ў мяне вось гэты вобраз, такі несвядомы, я нават не задумвалася над тым, што такое добрая маці. Як мне знайсці, адкапаць у сабе вось гэты вобраз мацярынства, гэты вобраз добрай маці? А гэта зрабіць вельмі нескладана. Таму што калі вось вы над гэтай тэмай не працавалі, напрыклад, у псіхолага, то з вельмі вялікай і высокай верагоднасцю ваш вобраз мацярынства – гэта вобраз мацярынства вашай маці, ці можа яшчэ вашай бабулі, калі вы з ёй так шчыльна, можа, разам жылі і гэтак далей. І таму, каб высветліць, які вобраз мацярынства ў мяне ў галаве, варта прыгадаць сабе сваё дзяцінства і ўспомніць, а што мая маці казала мне пра тое, што значыць быць маці. Можа, яна гэта не рабіла напрамкі. Дарэчы, можаце напісаць у каментарах, што вы памятаеце з дзяцінства, як ваша маці характарызавала мацярынства. Што яна апавядала аб тым, як ёй быць маці. Што яна, якія чаканні, якія уяўленні ў яе былі пра мацярынства і што яна казала пра гэта вам. Напрыклад, ёсць людзі, якім маці распавядалі пра тое, як яны, маці, маецца на ўвазе, сышлі з працы. І ўсё жыццё прысвяцілі таму, каб гэтае дзіцятка вас выхаваць. Альбо пра тое, як цяжка гэтае дзіцятка нараджалася. Як гэтая цяжарнасць, роды, грудное ўскормліванне, як гэта пашкодзіла маміна здароўе, напрыклад.
альбо пра тое, як, напрыклад, мама развялася, і потым ужо не змагла выйсці замуж, таму што яе быў этот, як кажуць, прыцэп. Мярзотнае слово для дзяцей, але так это называюць жанчына з прыцэпам, ніхто не захацеў браць. А можа наадварот. Вам мама казала пра тое, як вы там разам гуляліся, як ёй было цікава, хто яе народзіцца, хлопчык ці дзяўчынка, і гэтак далей, нейкія такія пазітыўныя гісторыі пра сваё мацярынства яна, можа, распавядала. А можа, вам казалі штосьці такого кшталту, вось будуць у цябе дзеці, вось тады ты наплачешся, вось тады ты зразумееш, па чым фунт ліх. І тады, вось калі нам казалі пастаянна нейкія такія негатыўныя, дзяліліся такім негатыўным досведам мацярынства, то мы маглі так падсвядома засвоіць, што добрая маці – гэта жанчына, напрыклад, якая пакутуе, якая ахвяруе сябе на алтар мацярынства, якая мусіць ахвяраваць сваё здароўе, свой нейкі сацыяльны статус, сваё асабістае жыццё, свае нейкія там кар'ерныя інтарэсы і гэтак далей, толькі каб быць дзіцяткам. Можа, нават дзесьці у вас у галаве ад мамы ці ад бабушкі перадалася такая установка, што маці – гэта наогул такая істота, якая як чалавек не існуе. Што маці – гэта такая прылада для абслугоўвання дзіцятка. І тады, калі сыходзіць з гэтай логікі, то калі дзіцятка нараджаецца, то ўсё, што датычылася вашых асабістых інтарэсаў, вашай працы, вашага жыцця, вашай чаго заўгодна, ўсё гэта папросту перастае існаваць. Ты перастаеш існаваць як чалавек. І калі мы упіталі у сябе гэтыя такія установкі, то няма нічога дзіўнага, што мы адчуваем сябе абавязанымі гатаваць. Больш за тое, калі мы разглядаем з'яўленне дзіцятка, такую ахвяру, якая папросту перакрэслівае нашае жыццё і аставляе нас сам на сам з гэтым маленькім чалавечкам, і нас як быццам бы не існуе, а мы толькі прылада для таго, каб яго абслугоўваць. Ці можна здзіўляцца, што ў гэты момант мы пачынаем успрымаць нашае дзіцятка як агрэсара. Гэта хтосьці, хто забраў маю маладосць, хто забраў маё здароўе, хто забраў мае стасункі з супрацьлеглым полам, хто забраў маю кар'еру, хто забраў усё, што мне было дорага. І тады можна здзіўляцца таму, што мы можам з дзіцяткам сябе рэзка паводзіць, агрэсіраваць на яго, потым правальвацца ў пачуццё віны, сораму і гэтак далей. Першы крок, які можам зрабіць з гэтым, першай прычынай нашай стомы, нашага стрэса бацькоўскага, гэта высветліць, які вобраз маці у мяне ў галаве ёсць. І калі мы яго заўважылі, калі мы яго прыгледзеліся да яго, мы можам зрабіць наступны крок і яго дэканструіраваць, разабраць па цаглінках і паглядзець, а што ж там такое ёсць. Што з гэтага вобраза маці мне пасуе, што мне окей, а што не окей. І тады калі мы гэта бачым, калі мы гэта можам так разгледзець, мы атрымліваем свабоду сказаць, што не, вось гэта мне не падходзіць. Пакутаваць мне не падыходзіць. Ахвяраваць сваёй, не ведаю, кар'ерай мне не падыходзіць. І тады мы знаходзім свабоду для таго, каб неяк будаваць сваё жыццё так, каб было камфортна ўсім. Каб было камфортна нашаму дзіцятку, нашаму мужу ці партнёру, нашаму, і каб было, зразумела, камфортна нам самім. Вось гэта першы пункт. Прыгледзьцеся, калі ласка, да яго, успомніце, што вам казала маці, дзяліцеся ў каментарыях на гэтую тэму і давайце паглядзім, ці можам мы гэты вобраз мацярынства, гэты вобраз добрай маці неяк дэканструяваць і выбраць з яго тое, што нам найбольш пасуе, тое, што нам нармальна.
Другая такая дыра, праз якую уходзяць нашы рэсурсы у мацярынстве ці бацькоўстве, і дыра, якая павялічвае наш бацькоўскі стрэс, гэта нашае атачэнне. І зараз я нават не буду казаць пра такое вузкае атачэнне, да, пра людзей, якія разам з намі дзесьці ёсць, хаця і яны могуць нам вельмі добра так падкідваць стрэсу у нашым бацькоўстве. Але зараз скажам больш шырока, што насамрэч наша сучасная цывілізацыя, да, сучаснае грамадства, яно збудавана так, што дзеці гэта вельмі вялікая каштоўнасць. Дзеці гэта вельмі важна. Да? Дзяцей мала. Звычайная сям'я гэта 1-2 дзіцятка, прынамсі у нашай такой умоўна-заходняй цывілізацыі. Да? 1-2 дзіцятка, 3 гэта ўжо шматдзетная сям'я, гэта ўжо так не вельмі звычайна. Рэсурсаў вельмі шмат на тое, каб гэтых дзяцей вучыць, лячыць, карміць, выхоўваць і гэтак далей. То бок дзіцятка гэта каштоўнасць, а калі дзіцятка гэта каштоўнасць, то на плечы бацькоў кладзецца вялізная адказнасць за тое, каб з гэтым дзіцяткам усё было добра. Да гэтага ж мы дададзім, што развіваецца псіхалогія, развіваецца разуменне таго, як адносіны з бацькамі могуць уплываць на дзяцей. І тады мы разумеем, што наша адказнасць, яна ўжо не абмяжоўваецца тым, каб дзіцятка фізічна выжыла, каб яно паела, каб яно было апранутае, каб жыло ў доме, а не пад голым небам і гэтак далей, і гэтага дастаткова. Раней так яно прыкладна і было. Але зараз трэба забяспечыць нейкія больш такія субтэльныя, да, больш высокага парадку патрэбы дзіцятка, патрэбы псіхічныя. І вось тут мы сутыкаемся як бацькі з такім парадоксам, да, і з такой складанасцю. То, па-першае, шмат хто з нас не хоча выхоўваць дзяцей так, як выхоўвалі нас. Вельмі часта мы кажам сабе, што я ніколі не буду рабіць з маім дзіцяткам тое, што рабіла са мной мама ці тата. І часам это сапраўды справядліва, бо часам з намі рабілі вельмі нейкія такія недобрыя рэчы. Окей. Але тады ўзнікае наступнае пытанне. Калі я не буду рабіць так, як рабіла мама, то як менавіта я буду рабіць? Калі маё дзіцятка захварэе, альбо калі яно не будзе хацець вучыць урокі, альбо калі яно будзе хлопаць на мяне дзвярыма, калі яно не будзе хацець апранаць шапку і гэтак далей, што я буду ў гэтай сітуацыі рабіць? Мы часам не вельмі добра ведаем гэта, мы не давяраем сабе самім, і ў гэты момант мы пускаемся на такую прабежку, да, на такое паляванне на усялякіх спецыялістаў. Насамрэч, это вельмі добра. Да? Это добра раіцца са спецыялістамі, з педыятрамі, псіхолагамі, педагогамі, усімі тымі, хто займаецца дзецьмі. Да? Але праблема ў тым, што гэтай інфармацыі настолькі шмат, і яна настолькі супрацьлеглая, да, супярэчлівая. Адзін кажа адно, іншы кажа, не, гэтага ні ў якім разе не рабіце, а рабіце па-іншаму і гэтак далей. Да, такі вал на нас інфармацыі абрушваецца, што заглушае такі наш унутраны голас, які падказвае нам, як камунікаваць з нашым дзіцяткам. Мы пастаянна звальваемся ў такую трывогу, што раптам мы штосьці не дадаем. Вось такая простая сітуацыя. Напрыклад, маладая мама са сваім маленькім дзіцяткам гуляюць у пясочніцу ў парку. Усё добра, яна смяецца, дзіцятка смяецца, яна гэтыя кулічыкі лепяць, і ўсё падаецца файна. І раптам гэтая мама пачынае адчуваць гэтую бацькоўскую такую трывогу, да, неўратычную трывогу. А раптам я штосьці зараз не дадаю. Ой, а зараз я яму сказала, што я не буду ляпіць 38 кулічак. Гэта у яго ўжо можа траўма. Слухай, а ці наадварот, калі я сказала, што окей, зробім 38 кулічак, а гэта значыць, што я яму межы не выставляю? Так, і што з ім цяпер будзе? Да? Вось такі бацькоўскі невроз, да, такая бацькоўская пастаянная трывога, яна вельмі адбірае шмат сілаў, да, бо мы глядзім вонкі, да, шукаем нейкіх парадаў ці нейкіх прынцыпаў, як мы выхоўваем
дзяцей звонку, пры гэтым не абапіраючыся на сябе, на свае адчуванні, на адчуванне таго, што добра, што недобра, і гэтак далей. Ад гэтага ўзрастае трывога, ад гэта ўзрастае пачуццё, што я чагосьці не дарабіла, штосьці зрабіла не так, што я дрэнная маці, і вось гэтак далей. Гэта такая другая прычына. Што з ёй рабіць? Даволі відавочна абапірацца на сябе. І паменш глядзець інста-мам, якія ўсе такія прыгожыя, усе такія ідэальныя. І калі глядзіце, то як мінімум трэба памятаць, што гэта карцінка ў інстаграме. Гэта не тое, што ёсць на самай справе. І трэці пункт, які забірае нашыя сілы ў бацькоўстве, гэта тое, што часам мы ў сваіх стасунках з дзецьмі, у сваім выхаванні скіроўваем нашыя высілкі, можа, не на тое, на што варта было б скіраваць. Што я маю на ўвазе? Наогул, наша роля як бацькоў – гэта падрыхтаваць дзяцей да таго моманту, калі яны ў гэтым свеце застануцца без нас. Калі яны стануць самастойнымі і змогуць абыходзіцца неяк без нашай падтрымкі і дапамогі. І раней з гэтым было прасцей. Чаму было прасцей? Таму што свет быў даволі прадказальны, даволі зразумелы і не занадта шыбка змяняўся. І таму я мог выхоўваць сваіх дзяцей і рыхтаваць іх да жыцця ў гэтым свеце так, як выхоўвалі і рыхтавалі мяне. Давайте уявім такую метафору, як быццам бы наша дзіцятка – гэта кампутар. І вось раней пакаленне яшчэ нашых бацькоў, бабуль, прабабуль, і гэтак далей, сваё выхаванне, стасункі з дзецьмі базіравалі на тым, што вось у гэты кампутар трэба змясціць нейкія канкрэтныя праграмы дзеянняў. Што табе трэба ў гэтым свеце рабіць? Напрыклад, праграму «Вышэйшая адукацыя» вельмі важна. Альбо праграму «Трэба выйсці замуж да 25». Альбо праграму бацькоў трэба паважаць і слухаць, што яны табе гавораць, вось што бацькі сказалі, то і рабі. І вось вельмі шмат такіх праграмаў, якія датычыліся розных сфераў жыцця, якія былі пакліканыя для таго, каб наша дзіцятка магло выжыць у тым атачэнні, у якім яно жыве. І пражыло сваё жыццё прыкладна так, як яго пражылі продкі. Але сітуацыя змянілася. Мы ўжо папярэдне сказалі, што цяпер мы не хочам абапірацца на досвед бацькоў, бо часам ён жорсткі, балючы, такі непрымальны ўжо ў сённяшнім свеце. А па-другое, што сам свет, ён змяніўся. І ён змяняецца вельмі хутка. І насамрэч, хоць гэта і так вельмі трывожна для бацькоў усведамляць, але мы насамрэч не ведаем, якім будзе свет праз 10, 20, 30, 40 гадоў, тады, калі нашы дзеці будуць у ім жыць. Часам нам хочацца сказаць, што неяк спрагназаваць штосьці, паглядзець, што там штучны інтэлект, там яшчэ штосьці, мы глядзім на нейкія тэндэнцыі развіцця, якія ёсць, і думаем, што можа яшчэ неяк мы можам гэта спрагназаваць. Насамрэч не. Паглядзіце, якім быў свет 40 гадоў таму. Напрыклад, калі я нарадзілася 40 гадоў таму. Гэта быў абсалютна іншы свет з пункту гледжання адносінаў, з пункту гледжання тэхналогій, з пункту гледжання прафесій, якія былі важнымі. Гэта быў іншы свет, чым ёсць зараз. А праз 40 гадоў наперад гэтая розніца будзе яшчэ большай, таму што ўсе гэтыя працэсы ў грамадстве яны паскараюцца. І што атрымліваецца? Мы не можам нашым дзецям паставіць нейкую праграму ў галаву, якая, працуючы, дала ім магчымасць жыць у гэтым будучым свеце, таму што невядома, які свет. Тады ўзнікае пытанне, што рабіць? Ці наогул ніяк не рыхтаваць дзіцятка да вось гэтага новага свету? Не, рыхтаваць. Але замест таго, каб ставіць вось гэтыя праграмы, вось гэты софт, на кампутарным нарэччы так завецца, замест гэтага трэба змяняць жалеза. Тое, што кампутары завецца жалезам.
то бок hard, да, hardware. Да? То бок было б неплохо нам неяк выхаваць нашае дзіцятка так, каб вось на ягона вось гэтае жалеза, да, умоўнае, да, стала любая праграма, якая яму можа патрэбіцца. Бо мы не можам сказаць, які навык, да, якія веды будуць запатрабаваныя праз 20 год. Да? Можа умение праграмаваць. А можа і не, таму што ёсць ужо чат GPT, который, напэўна, у нейкім часе зможа замяніць праграмістаў. А можа, наогул здарыцца нейкая катастрофа, да, і мы ўсе вернемся у першабытны стан, і першы такі галоўны навык, які будзе патрэбны, гэта ўменне развадзіць агонь палачкамі. Да? Ну і дзе было ваше Java праграмаванне? Калі з гэтага боку паглядзець, то неплохо было б нам дзецям даць магчымасць усталяваць сабе любую праграму, засвоіць любы навык. І неяк прыспасобіцца ў любым грамадстве, якое нас чакае. А што гэта такое? Як гэтае хардвер змяніць? Тут на дапамогу нам прыходзіць такая штука, якая называецца soft skills. Яны ж мягкія навыкі. Глядзіце, цікава, што мы hardware, да, железа, будем змяняць з дапамогай soft skills, да, мягкіх навыкаў. Што гэта такое? Гэтае паняцце ўзнікла ў 70-х гадах у амерыканскай арміі, калі падчас нейкіх вучэнняў камандзіры, да, заўважылі, што для таго, каб вучэнні праходзілі паспяхова, каб там аперацыі, якія планироваліся вучэбныя, былі паспяховымі, салдатам, афіцэрам патрэбныя не толькі такія тэхнічныя навыкі і веды, да, напрыклад, як там координаваць свае дзеянні, як там з оружием управляцца і гэтак далей. Але і тое, што потым назвалі вось гэтым soft skills. Гэта навыкі камунікацыі, гэта навыкі працы ў камандзе, гэта навыкі, напрыклад, уменне зматываваць сябе на тое, каб выканаць нейкую задачу. Гэта навыкі разумення сябе і разумення іншых і гэтак далей. І вось з арміі вось гэтыя soft skills вельмі хутка прыйшлі ў бізнес і сталі вельмі важнай якасцю, якую зараз патрабуюць ад спецыялістаў. І потым яны так выйшлі ўжо на шырокі прастор, да, на усялякія шырокія сферы жыцця, у тым ліку і на бацькоўства. Трэба сказаць, што вось гэтых софт-скілов, да, іх вельмі шмат, выдзяляюць іх розныя класіфікацыі і так далей. Я прапаную такую схему, вельмі простую, якія софт-скілы бываюць. Аб чым нам варта памятаць, калі мы выхоўваем нашых дзяцей, калі мы стасуемся з нашымі дзецьмі. Мне падаецца, што у гэтым выпадку можна выдзеліць такія тры групы мяккіх навыкаў і soft skills. Першая група называецца «Я разумею сябе», «Я разумею сябе». Другая група называется «Я разумею цябе». І третья «Я умею с тобой камунікаваць». Ці «Я умею с тобой стасавацца». Што гэта такое? Якія навыкі туды уваходзяць вось у дачыненні да бацькоўства? Што такое «Я разумею сябе» у бацькоўстве? Як мінімум, гэта азначае, што я разумею, што са мной адбываецца як з бацькам ці з маці. Калі, напрыклад, я заўважаю, што нейкае дзеянне ці слова дзіцёнка выклікае ў мяне вельмі моцны гнеў, напрыклад. Калі я там крычу «Хадзі сюды», а ён не ідзе, і мяне выбухае гнеў. Ці я разумею, што за мной ў гэты момант адбываецца. Што, напрыклад, можа гэта нейкая моя старая траўма і мяне так выносіць, як кажуць, ад такіх паводзінаў. Ці я разумею, што са мной адбываецца. Другі момант, калі я разумею, ці я бяру адказнасць за свае эмоцыі на сябе. Што гэта значыць? Гэта не значыць, што я сябе абвінавачваю ў тым, што я сябе вось так нядобра, напрыклад, паводжу у адносінах да дзіцёнка. Але ці я з гэтым штосьці раблю? Я сустракала бацькоў, якія сапраўды адчувалі сябе закладнікамі паводзінаў іх дзіцятка. Вось яна мне там скажа штосьці такое, а ў мяне адразу гнеў. Напрыклад, я выбухаю, я не магу стрымацца. Тады атрымліваецца, што
не дарослы чалавек, як бы вядучы у гэтым тандэме дарослы дзіцятка, а дзіцятка. А дарослы – гэта такая ахвяра. Дзіцятка, якая не ведае, што з сабой парабіць. То бок, ці бяру я адказнасць, ці прысвоюю я гэтыя эмоцыі сабе, ўжо гэта мои эмоцыі, і я з імі разбярусь. Ці сапраўды я з імі разбіраюсь. Сюды ж мы аднясем, напрыклад, ці заўважаю я, што для мяне добра, што для мяне дрэнна. Ці магу я заўважыць той момант, напрыклад, калі моя бацькоўская ці мацярынская роля як бы наступае на нейкія іншыя сферы майго жыцця. Ці магу я адсачыць момент, калі дзіцятка паглынула ўсё, і я толькі там сяжу сярод пялюшак там, і гэтак далей. Зноў ж такі, ці магу я мабілізавацца, выканаць нейкія дзеянні, калі нейкая такая вострая сітуацыя прыходзіць. Хварэе, напрыклад, дзіцятка і гэтак далей. А ці адчуваю я, напрыклад, калі наадварот я магу неяк расслабіцца і больш спакойна сябе паводзіць. Ці мае стасункі з дзіцяткам, ці яны разнообразныя. Ці магу я на нейкую сітуацыю, не ведаю, дзіцятка не хоча делать уроки. Як я магу на гэта адрэагаваць? Насамрэч, шмат як магу. Але ці я бяру на сябе адказнасць за тое, як і што я раблю з дзіцяткам, і вось ці я бяру адказнасць за тое, каб падбаць, каб дбаць аб сабе у сваім мацярынстве ці бацькоўстве. Гэта першае, я разумею сябе. Другое, я разумею цябе. Калі мы кажам адносіны з дзіцяткам, то гэта значыць, я разумею цябе, дзіцятка. Самае простае, што тут прыходзіць, ці разумею я, што такое асаблівасці ўзросту розна. Ці калі мой, напрыклад, 3-гадовы сын істэрыць, ці я разумею, што гэта крызіс 3 гадоў і так мае быць, і што насамрэч ён не мае на ўвазе мяне пакрыўдзіць, ці неяк зрабіць мяне ахвяру, закладніка і гэтак далей. Альбо ці разумею я, што у 5-гадовага дзіцятка немагчыма патрабаваць, каб яна сядзела 40 хвілін за партай і слухала настаўніцу у нейкім там клубе ранняга развіцця, што гэта ненармальна. Ці разумею я вось такія асаблівасці кожнага ўзроста дзіцятка. Іншая вельмі вялікая тут тэма, гэта эмпатія. Эмпатыя, ці магу я долучыцца да пачуццяў дзіцятка. Дзіцятка бегла, упала і пабіла каленку і плача. Як я на гэта рэагую? Ці магу я падысці, пашкадаваць, падбадзёрыць, сказаць, зараз усё пройдзе, не перажывай, я з табою, давай пацалую, давай паглажу і гэтак далей. Ці я выбухаю гневам у гэты момант, напрыклад. Вось. І трэцяя група гэтых soft skills, якая важная для стасункаў з дзецьмі, гэта я камунікую з табой, я умею камунікаваць з табой. Што гэта значыць? Это значыць, што я умею ясна і прама выказаць свае думкі. Гэта значыць, што я умею пачуць нейкае меркаванне майго суразмоўцы, напрыклад, дзіцятка. Гэта значыць, што я умею шукаць кампраміс. Гэта значыць, што я і дзіцятка можам у нейкі момант працаваць у камандзе. Разам вырашаць нейкую праблему, разам, не ведаю, планаваць вячэру, разам абмяркоўваць нейкую сітуацыю і гэтак далей. Ці здольная я на гэта. І добрая навіна ў гэтым усім тая, што гэтаму усяму трэба навучыцца. Трэба і магчыма навучыцца як даросламу, гэтак сама і дзіцятку. І вось тады наша дзіцятка будзе сапраўды падрыхтаваная для таго, каб жыць у гэтым свеце, пра які мы не маем ні малейшага уяўлення зараз. А ў нас будзе менш бацькоўскага стрэсу, што таксама вельмі добра для ўсёй сямейнай сістэмы. Вось такая ў нас сёння размова атрымалася, сябры. Калі ласка, адрэагуйце на гэтае відэа, паставце лайк, калі вам было цікава і карысна. Калі ёсць нейкія пытанні, заўвагі, хочаце пра нешта распавесці, пастасавацца, задаць пытанне, то, калі ласка, каментары, пішыце, я абавязкова заўсёды адказваю. Можа, я нават запішу вам відэа-адказ, калі
будзе нейкае пытанне ці штосьці аб чымсьці захаціце разам ужывую разважаць. Таксама прыходзьце, расказвайце сваім сябрам, што ёсць такі канал, што ёсць такая серыя пра бацьку. Ну, калі вы не падпісаліся яшчэ на «Мае сэнс», калі ласка, зрабіце гэта зараз. Будзем любіць сябе, будзем любіць сваіх дзяцей і будзем з імі разам, бо гэта мае сэнс.